У раі ёсць канкрэтнае імя – Albatross White Beach Resort. 5 зорак – адзін з самых новых і сучасных атэляў Хургады. Яго утульныя карпусы цягнуцца да мора, утвараючы адзіную закрытую тэрыторыю. Тут мноства басейнаў з воднымі атракцыёнамі і паркам цудаў. А яшчэ 4 рэстараны з дзесятак бараў і кафэ. Вядома ж, спортпляцоўкі. Усё гэта шчасце для пакупнікоў Еўраопта ў любы момант, у любых колькасцях і абсалютна бясплатна. Участвовала все время, но я не выигрывала ничего. Муж наш зарегистрировался, месяца 3 или 4, да? Поиграл он 3 раза. И все. Счастье. Получилось. Я вначале не поверил, но потом, когда уже, как говорится, даже вот в Минск приехал, я не верил. Но когда сел уже в самолет, как-то уже ощущения были, что я куда-то еду. Некаторыя ўпершыню выехалі з краіны, многія ўпершыню ў Егіпце. Для большасці ўпершыню даступны такі высокі ўзровень абслугоўвання. Не дзіўна, што эмоцыі перапаўняюць шчасліўчыкаў, якія сустрэліся са сваім турыстычным поспехам дзякуючы гульні «Удача в придачу». Настроение супер, супер и супер. Да. Такое супер, что уезжать не хочется. Еўраопт зрабіў усё, каб паездка ў Егіпет прынесла пакупнікам сеткі сапраўды незабыўныя ўражанні. У праграму тура ўключаны і экскурсіі, і спецыяльныя атэльныя забавы. З насельнікамі марскіх глыбінь удачлівыя турысты пазнаёміліся падчас экскурсіі да скарбу Чырвонага мора. Мы вчера были, катались на яхте, то есть плавали, смотрели в масках. Да, рыбы, с инструктором возле рифов. Рыбы очень красивые, разнообразно. В батискафе плавали, видели семью дельфинов. Обалденно. Гульня «Отгадай мелодию» з Віталем Карпанавым, вечар усходніх танцаў, кулінарнае шоу. У любой казкі ёсць канец, але там, дзе для адных усё завяршаецца, для іншых толькі пачынаецца. 80 пакупнікоў Еўраопта ўжо спакавалі чамаданы ў Грэцыю і ўжо ў гэтую суботу вылецелі насустрач сонцу Пелопоннеса. А тым часам гульня працягваецца. Хотел бы передать привет всем моим коллегам по работе и пожелать, чтобы они тоже что-то выиграли, потому что все были очень страшно удивлены, что мы смогли, я смог выиграть данную путевку. Они спрашивали, сколько ты приобретал этих товаров, что ты смог выиграть. Я сказал, не сильно много, и многие у нас зарегистрировались и хотят выиграть. 35-й тур «Удачи в придачу» працягнецца па 16 чэрвеня ўключна. І ўжо 17-го Еўраопт разыграе 750 білетаў на 2 персоны на канцэрт Стаса Михайлова. У гэтым жа туры сваіх уладальнікаў адшукаюць 20 000 падарункавых сертыфікатаў на агульную суму 200 000 рублёў і 2 буйных грашовых прыза па 20 000 кожны, што ў эквіваленце больш за 10 000 даляраў. І вядома ж, удзельнікам гульні дастануцца новенькія аўтамабілі маркі Hyundai Greta і 15-я кватэра ад Еўраопта ў прэстыжным раёне Мінска. А яшчэ зноў будуць разыграны 40 путёвак на дваіх. На гэты раз у шыкоўны 5-зоркавы атэль у Іарданіі. Па праграме ўсё ўключана. У кожным туры новая краіна ўдачы. Так што гэтым летам адкрываем свет разам з Еўраопт.